Раздзел 3. У завуча. Завуч Андрэй Адамавіч і на выгляд, і па гадах быў маладзейшы за Аксанінага бацьку. Чамусьці ён саромеўся сваёй маладосці, таму і з вучнямі, і з іх бацькамі заўсёды стараўся размаўляць строга, нават сярдзіта. Яму здавалася, што за строгасць і сярдзітасць яго будуць больш паважаць. Коратка падстрыжаны, румяны, да бляску на твары паголены, у малінавага колеру пінжаку і ў бялюткай кашулі, без гальштука, падобны больш на банкаўскага служачага ці на біржавага маклера. Але ніяк не на настаўніка. Андрэй Адамавіч сядзеў за сталом і пакручваў у сваіх дагледжаных пальцах тонкі аловак. Гаворачы, ён пазіраў не на бацьку, а ў акно. Бацька прыляпіўся на крайнім ад стала крэсле. Раз-пораз ён здымаў акуляры, вінавата хукаў на шкельцы, праціраў іх насоўкаю і зноў успіраў на нос. Ён не чакаў, што завуч акажацца такім строгім, а размова такой непрыемнаю. «Добра, настаўніца адразу здагадалася, хто мог напісаць такую запіску», – казаў завуч, і звярнулася не ў міліцыю, а да мяне. Хоць не цяжка ўявіць, што яна перажыла. «Вы спытаеце, чаму падазрэнне адразу ўпала на вашу дачку?» – працягваў завуч, хоць бацька нічога не пытаў. «Адкажу. Акрамя Аксаны ў класе проста больш няма каму прыдумаць такое. Хто прынёс у школу прыблуднага ката і выпусціў яго на уроку геаметрыі? Аксана Гамола. Хто прыдумаў працягнуць ад дошкі да задняй парты тонкую лёску, аб якую настаўніца батанікі пабурыла прычоску, акрамя таго так напалохалася, што не змагла весці ўрок? А хто запіхнуў у скрыначку для крэйды шпульку, сцягнутую гумаю, і калі настаўнік матэматыкі пачаў адчыняць скрыначку, яна затрашчала і заскакала ў яго руках. Тут і чалавека з моцнымі нервамі можна давесці да інфаркту, не кажучы пра слабага здароўем пажылога настаўніка. Потым, прабачце, вашая дачка ўвесь час хлусіць. Варта ёй спазніцца ў школу або не вывучыць урок, як яна з самым нявінным і праўдзівым выглядам паведамляе, што ў вашым двары быў землятрус, паводка, пажар, што ў вашую кватэру ўламаліся рабаўнікі, што да вас прыехалі госці з Канады, што вы нібыта паехалі ў археалагічную экспедыцыю ў Бразілію і пакінулі яе адну. Я не хачу абараняць Аксану, пакашляўшы, адважыўся ўступіць у дыялог бацька. Але фантазіі звычайна уласцівыя ўсім здаровым дзецям. Асабліва, калі пад фантазіямі разумець запіскі настаўнікам аб выкраданні іхніх дзяцей, або званкі ў школу, што школа замініраваная. «Хіба?» – ускінуўся бацька. «Вось бачыце, вы нават мала здзівіліся. На шчасце, такіх званкоў пакуль не было. Але калі б такі званок, не дай Бог, здарыўся, паверце, у першую чаргу успомнілі б пра вашую дачку». «Што ж мне, яе забіць?» – прамовіў раптам бацька, з такой стараннасцю выціраючы шкельцы акуляраў, што пад ім зарыпела крэсла. «Не зразумеў», – падняў бровы завуч. «Нічога, гэта я так. Кажу, я згодзін з вамі». Завуч памаўчаў. «Вы не спяшаецеся?» – спытаў ён. Бацька зірнуў на гадзіннік, да аўтобуса яшчэ было часу. «Не, я вас слухаю, Андрэй Адамавіч». «Цудоўна. Дык вось, я даўно збіраўся пагаварыць з вамі, як цяпер, сам-насам, ды ўсё ніяк не выпадала. Разумею, што, магчыма, закрану тэму, якая непрыемная вам». Завуч паспрабаваў пальцам вастрыё алоўка. «Але прашу зразумець і мяне. Я не чужы чалавек, а педагог, таму пэўная доля адказнасці за паводзіны і выхаванне вашай дачкі кладзецца і на мяне таксама. Зрэшты, вы маеце поўнае права не адказваць, калі я закрану нейкія далікатныя моманты з вашага асабістага жыцця». «Калі ласка, я вас уважліва слухаю. Як даўно вы развяліся з жонкаю?
Аксанінаю маці? 5 гадоў назад. Так, выходзіць, практычна з першага класа ўсе свае школьныя гады дзяўчынка без жаночай увагі. Крэсла пад бацькам зноў жаласліва зарыпела. Як правіла, дзеці з няпоўных сем'яў пакутуюць або ад недахопу ўвагі да іх, або ад залішняй увагі, калі іх занадта шкадуюць і песцяць, разважаў далей Андрэй Адамавіч, не заўважаючы, што твар бацька ўмяняецца, з вінавата-ветлівага робіцца ўсё больш панурым. Іншымі словамі, такія дзеці бываюць разбэшчанымі. І да якога з гэтых двух варыянтаў вы адносіце Аксану? Вось гэта мы зараз і высветлім. Вы, калі не памыляюся, археолаг. Не памыляецеся, археолаг, кандыдат гістарычных навук. Ці не маглі б вы коротка апісаць расклад вашага працоўнага дня? Ну, раніцай прачынаюся, раблю зарадку, прымаю душ, гатую сняданак, буджу Аксану, збіраю яе ў школу, еду ў акадэмію. Вам цікава гэта? Спытаў раптам бацька. Вядома, далей, калі ласка. У акадэміі я працую ў лабараторыі, з экспанатамі або ў архіве, на кафедры. У 5-6 гадзін вечара вяртаюся. Аксана ўжо дома, або гуляе, ці ў сяброўкі. Так, або гуляе, ці ў сяброўкі. А як вы праводзіце выхадныя? Увосень ездзім за горад у грыбы, зімою на лыжах, ходзім гуляць у парк чалюскінцаў, у батанічны сад, ездзім да маёй маці, Аксанінай бабулі, у Бярэзінскі раён. Да якой і сёння сабраліся? Так. Скажыце, а дзе цяпер ваша былая жонка? Тут, у Мінску. У яе цяпер свая сям'я і свае дзеці. Аксана наведвае яе? Я не забараняю дачцэ рабіць гэта, панура адказаў бацька. Зразумела, але ці часта Аксана бывае там? Рэдка, ёй не падабаецца там. Самому бацьку таксама ўсё менш і менш падабалася гэтая педагогіка, якая нагадвала нейкі допыт. Але ён мусіў цярпець і адказваць на пытанні. Вінаватая Аксана? Вінаватая. Мае права завуч школы разабрацца ў сямейных праблемах сваёй вучаніцы, каб потым лепш яе выхоўваць? Мае і нават абавязаны. А як вы праводзіце лета? Дапытваўся Андрэй Адамавіч. Лета? Бацька сумеўся. З летам такая сітуацыя. Бачыце, мне абавязкова патрэбна хоць раз на год выязджаць са студэнтамі ў экспедыцыі і проста на раскопкі. Так што дачка кожнае лета жыве ў бабулі. Ага, тады вось што мы маем. Завуч падняў аловак тупым канцом уверх. Улетку, калі найлепш наладжваюцца кантакты паміж бацькамі і дзецьмі, дзяўчынка праводзіць канікулы сама па сабе. З другога боку, аловак перакруціўся тупым канцом уніз, бабуля дорыць дзяўчынцы жаночую ласку, спагаду, тое, што не можа даць маці. Цярпенне ў бацькі канчаткова лопнула. Андрэй Адамавіч, рашуча аб'явіў ён, падняўшыся, я паважаю вашу педагагічную практыку і абяцаю прыняць яе да ведама. А пакуль хай усё застаецца, як і раней. Хай моя дачка будзе такой, як ёсць, і я буду выхоўваць яе так, як палічу патрэбным. Дарэчы, настаўніца замежнай мовы не сказала вам, чаму Аксана магла напісаць такое? Не. Завуч утаропіўся ў бацьку, нібы ўпершыню бачыў, і ад здзіўлення нават адклаў у бок аловак, які не выпускаў з пальцаў падчас усяе гутаркі. Вельмі кепска. Некаторыя настаўнікі маюць патрэбу ў выхаванні не менш за вучняў. Дык я пайду? У гэты момант на калідоры празвінеў званок з урока. Бацька, кіўнуўшы завучу на развітанне, выйшаў. З другога паверха акурат спускаўся гісторык Барыс Рыгоравіч з журналам і указкай пад пахаю. Бацька спыніўся пачакаць яго. З прачыненых дзвярэй кабінета выйшаў і завуч. «А!» – усклікнуў Барыс Рыгоравіч, убачыўшы бацьку. «Міхась, як жа вы так знянацку пакідаеце нас? Што здарылася?» «Нічога», – здзівіўся бацька.
Вось вырашылі выбрацца на выхадныя ў вёску, адведаць старую. Як на выхадныя? Толькі што Аксана прыйшла на урок і развіталася. Сказала, што вы назаўсёды з'язджаеце з Мінска. Яна кідае школу. Завуч, які ўсё чуў, глядзеў на збянтэжанага пачырванелага бацьку і дакорліва ківаў галавою. Не хацелі слухаць мяне? Дык вось атрымлівайце, гаварыў увесь яго выгляд. Раздзел 4. Талер. Да самага аўтавакзала бацька не прамовіў ні слова. Маўчала вінавата і Аксана. Звычайна ёй сыходзіла з рук дужа многае, але цяпер яна разумела, што неўпрыкмет, загуляўшыся, пераступіла нейкую мяжу, якая аддзяляе гульню ад дарослага жыцця з яго правіламі. Яна парушыла гэтыя правілы, ступіўшы са сваёй тэрыторыі, са свайго дзіцячага, зразумелага, вясёлага, поўнага выдумак і фантазій свету у свет дарослых, дзе ўсё так рэалістычна, суха, нецікава. Калі ж, пачакаўшы трохі на гаманкім, людным і ў гэтыя перадвыхадныя дні пероне, яны з бацькам уселіся ў самым перадзе ў мяккія зручныя крэслы і каруса, Аксана міжволі забыла пра сваю віну і прыліпла тварам да акна. Наперадзе была дарога. Бацька азірнуўся, каб не пачулі суседзі, і ціха прамовіў: «Вось як з табою гаварыць? Як табе хоць у чым-небудзь верыць? Я абараняў цябе ў завуча, заступаўся, але цяпер шкадую аб гэтым. І цяпер я веру яму. Веру, што ты самая горшая, самая разбэшчаная, самая хлуслівая з усяго класа. І цяпер я ўсур'ёз падумаю, ці патрэбна ты такая бабулі». «А дзе ж я дзенуся?» Крыху напалоханая, такім тонам павярнулася да бацькі Аксана. «Мне давядзецца не ехаць ні ў якую экспедыцыю. Будзем сядзець разам у горадзе цэлае лета». Дзяўчынка памаўчала, тады спытала ціха: «Тата, скажы, ты хацеў бы, каб я была не такая, як ёсць?» «Вядома. Я хацеў бы, каб мая дачка была ціхая, акуратная, ветлівая, не хлусіла, не рабіла мне на кожным кроку сюрпрызаў. А вось я ніколі не хацела сабе іншага бацькі». І голас у яе раптам задрыжэў, а на вачах паказаліся слёзы. Бацька закашляўся, прайшла мо хвіліна. «Аксана!» Яго рука легла дзяўчынцы на плячо, але Аксана выкруцілася. «Ды ў цябе слёзы! Ну, вытрыся, людзі пазіраюць». «Хай пазіраюць. Вазьмі вось насоўку. Ну, хочаш мір?» «Я вінаваты. Я ж разумею цябе, усе твае выдумкі, але іншыя гэтага не разумеюць, і ты павінна лічыцца з іншымі. Ну, мір?» Аксана, не адказваючы, прыкінула: лепш яшчэ крыху пашкадаваць сябе і паплакаць, пабыць насупленай і пакрыўджанай, ці лепш круціцца, глядзець у акно на пасажыраў і задаваць бацьку розныя пытанні. Другое было цікавейшае. Яна выцерла татавай насоўкай вочы і шчокі, усміхнулася, працягнула бацьку адзін палец. Так яны звычайна мірыліся. «Але абяцай, што ніколі не будзеш больш хлусіць, пісаць настаўнікам запіскі, адключаць тэлефон». «Ніколі!» – з самым чыстым сумленнем адказала Аксана і адразу ж павярнулася да акна, бо аўтобус у гэты момант загурчэў і крануўся з месца. Такім чынам і гэтая непрыемнасць мінулася. Усё ззаду, усё забыта. Цяпер можна жыць толькі тым, што навокал, што бачыш, чуеш. Беглі назад, і недзе далёка там заставаліся мінскія дамы і вуліцы, трамваі, тралейбусы, людзі на прыпынках. І вось аўтобус вырваўся за гарадское кальцо, нібыта ў іншы свет. Ударыў у вочы ўсяго адзін колер – зялёны. Прыдарожныя дрэвы, палі, палянкі, пралескі,
Целое море яркой травенской зеляніны. Як здорава было б ехаць цяпер цягніком. У цягніку нібы хата. Там можна выйсці ў тамбур, можна спаць, можна схадзіць у прыбіральню і ўсё адно ехаць. Можна залезці на верхнюю паліцу, высунуцца ў расчыненае акно, каб студзіла твар, каб задыхацца ад свежага пахучага ветру. Там столік, на якім можна раскласці вараныя яйкі, смажаную куру, памідоры, есці і адначасова ехаць. А ў аўтобусе душна, нават люк уверсе адчыняць нельга, у аўтобусе малыя дзеці. Адзіная радасць, можна сядзець, а можна, прыціснуўшы кнопку ў падлакотніку, апусціць спінку крэсла і ляжаць. Не, усё ж і ў аўтобусе някепска. Ты сядзіш або ляжыш высока і ўсё бачыш. І яшчэ здаецца, што аўтобус едзе хутчэй, чым цягнік. І яшчэ тут ціха. Усе дрэмлюць, і бацька таксама, забыўшы зняць акуляры, смешна дзюбае носам. А што, калі ўявіць, што яны з бацькам сапраўды едуць назаўсёды? І ніколі не ўбачаць больш любімага горада, іхняга дворыка, кватэры, гастранома на рагу іхняй вуліцы, школы, аднакласнікаў. Аксана аж уздрыгнула ад такіх думак. Добра, што гэта толькі ўяўленні, а на самай справе паслязаўтра яны вернуцца. Яна адразу патэлефануе Каці, ці проста пойдзе да яе. Успомніўшы Кацю, Аксана згадала і пра яе падарунак – манету. Хуценька сунула руку ў адну кішэню, у другую – пуста. З гэтых нязручных неглыбокіх кішэняў у шортах заўсёды ўсё губляецца. Але ж яна нідзе не сядзела. У вестыбюлі ў школе, чакаючы бацьку, стаяла. Да вакзала ішлі пешкі. Толькі тут, у аўтобусе, дзяўчынка нагнулася і агледзела падлогу пад нагамі. Пасля прыціснулася шчакою да цёплай сценкі і зазірнула ў шчыліну паміж сядзеннем і сценкаю аўтобуса. Няма. Ад адчаю яна зноў гатовая была заплакаць. Што яна скажа Каці? Згубіла яе падарунак, не паспеўшы ад'ехаць ад Мінска? Ну чаму было не трымаць манету ў кулаку ці не пакласці ў сумку? Між тым рукі дзяўчынкі ляпалі вакол па сядзенні. Вось жа яна! Манета спакойна ляжала сабе на крэсле. Аксана сядзела на ёй. Што ты круцішся? Сонна азваўся бацька. Тата! Штурхнула яго пад бок Аксана. Тата, ну не спі. Паглядзі лепш, што гэта? Срэбра? Бацька беражлівым рухам чалавека, звыклага мець справу са старадаўнімі рэчамі, узяў манету двума пальцамі. Санлівасць адразу знікла з яго твару. Ён зняў акуляры і, трымаючы іх на некаторай адлегласці ад вачэй, нібы лупу, уважліва з двух бакоў агледзеў манету. Гэта Каця дала табе? Здавалася, што магло быць прасцей, чым адказ. Так, Каця. Але ж гэта не цікава, дужа будзённа. Я знайшла яе на пустцы, за школаю, калі ўвесну саджалі дрэвы, капалі ямкі. Сур'ёзна? Аксана, ты паабяцала ніколі не хлусіць. Дзяўчынка пакруцілася ў крэсле. Ну, добра, Каця дала, пакорліва прызналася яна. Вось так лепш. Можа, ты сама паступова пераканаешся, што гаварыць праўду і лягчэй, і прасцей, і больш выгодна ўрэшце. Што да манеты, я, вядома, не нумізмат, але сёе-тое магу табе расказаць. Гэта срэбра? Аксане найперш карцела даведацца пра самае, як ёй здавалася, важнае. Не, наўрад ці. Хутчэй за ўсё гэта падробка. Справа ў тым, што сапраўдных такіх манет на тэрыторыі Беларусі, вядома, усяго 8. Затое падробак незлічонае мноства. Магу дакладна сказаць, што гэта талер, па-іспанску патагон. Патагон? Такое непрыгожае слова? Непрыгожых слоў не бывае.
Іспанцам, можа, некаторыя нашыя беларускія словы таксама здаюцца непрыгожымі. Непрыгожыя толькі непрыстойныя словы. Дык вось, гэта талер іспанскага чакану. Бачыш, хісп каля рубца. А вось гэты ўзор на пярэднім баку азначае дзве паліцы, булавы па-беларуску, Геракла. І ў Беларусі ў 16 стагоддзі такія талеры называлі крыжовымі. Бачыш, яны ўтвараюць крыж. Аксана была расчараваная. Манета аказалася ўсяго толькі падробкаю. А ўсё іншае, звязанае з гісторыяй гэтага талера, дзяўчынку цікавіла значна менш. «Глядзі, чэрвень!» – перабіўшы бацьку, паказала яна ў акно. Сапраўды, аўтобус якраз падрульваў да перона перад прыгожым будынкам з надпісам «Аўтавакзал». «Стаянка 20 хвілін», аб'явіў у дынамік вадзіцель. Раздзел 5. Пачынаюцца загадкі. У чэрвені Аксана раптам закапрызнічала. Бацька дастаў бутэрброды з каўбасою, працягнуў адзін дачцэ. «Я не магу ў сухамятку, хачу піць. І хачу чагосьці гарачага, хоць піражка з капустаю, ці чабурэк, ці піцу». Бацьку давялося хутчэй даядаць бутэрброд і ісці ў вакзальны буфет. Следам выбралася з аўтобуса і Аксана. Агледзелася. Ого, аж 4 міжгароднія аўтобусы, акрамя іхняга, і яшчэ 2 пазікі. Абышла ўсе аўтобусы, прачытала ўсе шыльды. Чым бы яшчэ заняцца? Услед за іншымі пасажырамі падалася праз прывакзальную плошчу, за якой віднеўся невялікі крыты базарчык. Паблукала там між радоў, удыхаючы самыя розныя пахі ранняй садавіны і гародніны, і зноў, як і дома ў Мінску, падзівілася, адкуль гэта ўсё? Ну, бананы, вішні, чарэшні, апельсіны, лімоны – гэта, зразумела, прывозяць з поўдня. Але адкуль у бабак, яўна мясцовых, свежыя памідоры і гуркі ў травені месяцы? З парнікоў? Ці проста скупляюць усё на вялікім гарадскім базары і тут перапрадаюць? «Колькі каштуе адзін гурок?» – спытала яна ветліва. Згорбленая ў чорнай хустцы старая, з валасатымі бародаўкамі на зморшчаным вузкім твары, падобная на чараўніцу з казкі «Карлік нос», злосна зірнула на яе і нічога не адказала. Толькі чамусьці бліжэй да сябе падсунула кош з гуркамі. «Гурочка хочаш, дзіцятка?» – абазвалася збоку другая бабуля, таксама прыгорбленая і таксама ў чорнай хустцы, але зусім не страшная і голас добры. «А грошыкі ў цябе ёсць?» «Няма, я сірата», – вырвалася ў Аксаны міжволі. «І 2 дні нічога не ела», – для поўнай перакананасці дадала яна. «Маё ты дзіцятка, на, еш на здароўе». Бабка выбрала з вятра самы лепшы гурок, абцёрла яго фартухам і падала дзяўчынцы. Малады чалавек у белай кашулі з кароткай прычоскай, як у завуча Андрэя Адамавіча, купляў побач вішні. Пры словах Аксаны, што яна сірата, ён з нейкай нядобрай цікавасцю паглядзеў на яе. Хрумстаючы салодкім гурком, дзяўчынка выбралася з базару, падышла да газетнага кіёска, што стаяў у канцы перона, пачала разглядаць часопісы. Раптам спінаю яна адчула на сабе нечы позірк. Павярнулася, за 3 крокі ад яе стаіць незнаёмы завуч з папяровым пакецікам у руцэ, есць вішні, выплёўвае костачкі сабе пад ногі і моўчкі глядзіць на яе. Ёй не спадабаўся гэты пагляд. Яна адвярнулася ад кіёска. «Дзяўчынка, хочаш вішняў?» – ступіўшы бліжэй, сказаў чалавек непрыемным хрыпатым голасам. Непрыемным гэты голас быў ужо толькі таму, што належаў чужому даросламу дзядзьку, несімпатычнаму Аксане. Не толькі голас, а і прычоска, і адзенне – усё ў ім здавалася ёй непрыемным. «Не хачу», – адказала яна. Паблізу, як на тое ліха, нікога не было.
«Дык ты сирота?» – не адставаў чалавек. «А дзе ты жывеш?» Аксана прамаўчала, паказваючы, што не мае ніякага жадання уступаць з гэтым чалавекам у сяброўскія размовы. «А хочаш на машыне з намі пакатацца? У Мінск?» «Не хачу». «А можа, хочаш? Падумай, пакатаешся вось на гэтай машыне, замежнай, прыгожай». Чалавек паказаў на цёмна-сінюю Аудзі, што прыткнулася паблізу базарчыка. Аксана гмыкнула. За каго ён яе прымае? Ды яна яшчэ з першага класа ведае, што ад такіх, як гэты, трэба трымацца далей. Не адказваць на пытанні, ніколі не пытацца аб нечым самой, не заходзіць з такімі разам у ліфт, нават у пад'езд. Ды яна, можа, больш за яго ведае розных гісторый, калі дзяўчынак заманьвалі або проста выкрадалі, звозілі некуды. У школе нават спецыяльныя заняткі ёсць, дзе ім, дзяўчынкам, расказваюць пра гэта і вучаць асцярожнасці з незнаёмымі. Аксана даела гурок, выкінула хвосцік у сметніцу каля кіёска. Тады, скоса пазіраючы на незнаёмца, дастала з кішэні талер і, каб паказаць, што яна ніколькі нікога не баіцца і таму можа рабіць тое, што рабіла б, калі была б адна, пачала драпаць рубцом талера па драўляным, пафарбаваным у чырвоны колер прылаўку кіёска. На прылаўку хтосьці паспеў пакінуць ужо след. Славянскімі літарамі было надрапана «I love you». «Дзяўчынка, ты што хуліганіш?» – прыкрыкнуў на яе кіяскёр. «А ну, адыдзі!» Аксана неахвотна паслухалася, адступіла, заціснула манету ў кулак. У машыне між тым апусцілася бакавое шкло, высунулася лысая галава ў цёмных акулярах, і голас крыкнуў, звяртаючыся да незнаёмца. «Сева, колькі цябе можна чакаць?» Але Сева, убачыўшы манету, застыў, як акамянелы. Ён не павярнуўся навокліч і нават забыў выплюнуць вішнёвую костачку, а калі сабраўся ўрэшце загаварыць, падавіўся і пачаў адплёўвацца. «Адкуль? Гэта ў цябе?» – неяк спалохана спытаў ён, калі адкашляўся, падступаючы да дзяўчынкі. «Адтуль!» – дзёрзка адказала Аксана. Сева аблізаў вусны. «Прадай мне гэтую штуку. Ці хоць бы пакажы, я табе вось $5 дам». І ён пачаў шнырыць па кішэнях, не зводзячы з дзяўчынкі вачэй. «Хочаш $5?» «Не хачу». «А 10?» І сапраўды у яго руцэ з'явілася $10 купюра. «Не хачу». «А 20? 20 сапраўдных амерыканскіх баксаў?» «Не хачу». Сева памаўчаў, тады прыжмурыўся, выціснуў праз зубы. «Ты, я гляджу, хочаш дужа многа». «Сева!» Лысы, не дачакаўшыся сябра, вылез з машыны і падышоў да кіёска. Быў ён нізкі, тоўсты, у цёмных круглых акулярах і лысы, як бубен. «Ну, што такое тут?» Сева моўчкі адвёў яго ў бок за кіёск. Аксане ўдалося пачуць. «Клянуся, яна з сабою, талер». «Быць не можа», – гучна сказаў лысы. «Адкуль? Як ты мог разгледзець? Ты трымаў яго ў руках?» «На зрок не скарджуся». Аксана, у сваю чаргу, не скардзілася ні на слых, ні на зрок. Але Сева гаварыў так ціха, ледзь не шаптаў. Затым перайшоў на шэпт і лысы. Але і таго, што дзяўчынка пачула і зразумела, было дастаткова. «Вось дык гісторыя. Ясна, гэта няпростая манета. Як яны ўскінуліся? Даваць $20, а калі б яна запатрабавала больш, далі б, відаць, і больш. Навошта ім гэтая манета? Калекцыянеры? Але ж тата сказаў, што гэта падробка. А калі ён памыліўся? І талер гэты сапраўдны, адзін з тых 8, што захаваліся на Беларусі?» Усхваляваная загадкаю, Аксана цяпер пашкадавала, што не захацела даслухаць бацьку. Нічога, яшчэ цэлую гадзіну ехаць, і зараз яна распытае пра ўсё. Дзяўчынка павярнулася і пайшла да аўтобуса. На паўдарозе азірнулася. Незнаёмцы моўчкі з рашучымі тварамі даганялі яе.
Яна нават крыху спалохалася, але да аўтобуса было зусім блізка. Каля аўтобуса таптаўся бацька з бутэлькаю пепсі-колы і з нейкім пакункам у руках. Ён разгублена круціў галавою, выглядаючы дачку. У той час, калі Сева збіраўся ўжо схапіць дзяўчынку за плячо, бацька заўважыў яе. «Дзе ты бадзяешся? Аўтобус ад'язджае!» Сева з Лысым застылі. Дзяўчынка, аказваецца, зусім не бяздомная і не мясцовая. Аксана прымасцілася на сваім месцы каля акна. Запіваючы гарачы піражок з капустай у халоднай смачнай пепсі-колай, адчуваючы тут сябе ў поўнай бяспецы, дзяўчынка, незаўважна ад бацькі, паказала сваім дзіўным знаёмцам язык. Яны стаялі насупраць акна, штосьці ўзбуджана адзін аднаму даказвалі і на яе дзіцячую праяву пагарды да іх не звярнулі ўвагі. Калі аўтобус крануўся, Аксана ўбачыла, як Сева з Лысым подбегам кінуліся да сваёй цёмна-сіняй Аудзі. Працяг будзе. Да сустрэчы!